У лістападзе мінулага года пачалося будаўніцтва аб'язной дарогі Барановічы-Ляхавічы. Яе ўвод дазволіць не толькі разгрузіць вуліцы райцэнтра, але і станоўча паўплывае на экалагічнае становішча горада. Аб рэалізацыі маштабнага праекта наш першы матэрыял. Загруженность городских магистралей грузовыми автомобилями. Гэтая праблема давно актуальна и для барановичаў. По падліках специалистов интенсивность транзитного руху складае каля 2000 автомобиляў в сутки. Гаражане чакаюць аб'ездную дорогу с нецярпеннем. Яе з'яўленне дапаможа вырашыць шэраг гарадскіх праблем. Контуры будучай магістралі ўжо добра праглядаюцца. Працягласць новай аўтамабільнай дарогі Р4 Барановічы-Ляхавічы, абыход горада Барановічы амаль 9 кіламетраў. Сёння вядуцца работы па вынасу інжынерных камунікацый, высокавольтных ліній, водовода. Пачалося і ўвядзенне моста праз чыгунку. Есть вопросы сегодня тоже финансы. Это вот вынос контактной сети по железной дороге, потому что МСУ-3, мостовики, из-за этого не могут сегодня, значит, он говорит так, строить еще одну опору свайную. Задержка из-за этого идет. И такой объем подготовительных работ, значит, до сих пор это не вынесена вторая очередь водовода. Тоже за отсутствие финансирования. Там стоимость этого водовода вынос это примерно 2 миллиарда 800 миллионов рублей. Паводле праекта шырыня асфальтага пакрыцця дарогі складзе 8 метраў. Праектны кошт 65 мільярдаў рублёў. У мінулым годзе асвоена 4 мільярды рублёў. Сёлета ўжо 12 мільярдаў. Усе сродкі вылучае рэспубліканскі бюджэт. Дадаткова разглядаецца пытанне і аб будаўніцтве развязкі, каб злучыць аб'ездную дарогу з трасай М1 Брест-Минск, границы Российской Федерации. Может быть вариант сейчас разрабатывается такой, что вот это вот отсюда продлить эту дорогу и выйти на М1Е30. Но это буквально вот отсюда 700 метров. Вопрос решается, находится в стадии решения. В каком он варианте будет? Использование старых транспортных развязок, это вот Колпеницы, Дубровна, или будет новое строительство? Дорога гэта взаимовыгодный проект. Город перастане задыхаться от грузового транспорту, а транзит выиграет, переставший блукать по городских улицах.